плачуць. А вароты ў іх ды й пытаюцца: «Дзед, а дзед, што гэта з вамі здарылася? Чаго вы тут плачаце?» А дзед і пачаў гаварыць: «Вось я, вось баба, была ў нас курачка, раба. Знесла курачка яечка пад палком, а мышка бегла ды разбіла яго хвастком. А яечка што і не простое, а залатое. Так я ў слёзы, баба ў плач, сядзім тут і плачам». Вароты і сказалі: «Бяда, дык усім бяда». Узялі ды і заваліліся. Прыляцела сарока, бачыць, вароты павалены. І пытаецца: «Вароты, а што гэта з вамі здарылася? Я ж учора тут была, на вас сядзела. З вамі ўсё ў парадку было? А сейчас, о, ляжыце». А вароты і пачалі гаварыць: «Ой, сарочанька, не пытайся, бяда ж стала. Жылі-былі дзед і баба, і была ў іх курачка, раба. Знесла курачка яечка пад палком, а мышка бегла ды разбіла яго хвастком. А яечка што і не простое, а залатое. Так дзед у слёзы, баба ў плач. А мы ўзялі ды і заваліліся. Бяда, дык усім бяда». Сарока і гавора: «Праўду кажаш, бяда, дык усім бяда. А вазьму ды і зламаю сабе нагу». Паляцела сарока на рэчку ваду піць. А рэчка на яе глядзіць, не разумее. Пытаецца: «Сарочанька, што гэта з табой здарылася? Учора ж ты тут была, ваду маю піла, і ножка твая цэленькая была». А сарока і пачала гаварыць: «Ой, рэчанька, не пытайся, там жа ж такая бяда стала. Жылі-былі дзед і баба, і была ў іх курачка, раба. Знесла курачка яечка пад палком, а мышка бегла ды і разбіла яго хвастком. А яечка што і не простое, а залатое. Дык дзед у слёзы, баба ў плач, вароты заваліліся, а я ўзяла ды сабе нагу зламала». Рэчка і кажа: «Так, бяда, дык усім бяда». Узяла ды за плацінаю. Прыходзіць Ганна ваду піць. Бачыць, рэчка цінаю заплыла. І гавора: «Рэчанька, што гэта з табой здарылася? Учора ж я тут была, ваду тваю брала. Ты цінаю не заплывала. А сёння во». А рэчка і пачала гаварыць: «Ой, Ганначка, там жа ж такая бяда стала. Жылі-былі дзед і баба, і была ў іх курачка, раба. Знесла курачка яечка пад палком, а мышка бегла ды і разбіла яго хвастком. А яечка што і не простое, а залатое. Дык дзед у слёзы, баба ў плач. Вароты заваліліся, сарока сабе нагу зламала. А я ўзяла ды і цінаю заплыла. Бяда, дык усім бяда». «Бяда, дык усім бяда», сказала Ганна. Узяла ды кінула свае вёдры. Пабегла Ганна дамоў маці казаць: «Маці, там жа ж такая бяда стала. Жылі-былі дзед і баба, і была ў іх курачка, раба. Знесла курачка яечка пад палком, а мышка бегла ды і разбіла яго хвастком. А яечка што і не простое, а залатое. Так дзед у слёзы, баба ў плач, вароты заваліліся, сарока сабе нагу зламала, рэчка зеленню заплыла. А я ўзяла ды пабіла свае вёдры». Маці кажа: «Бяда, дык усім бяда. А вазьму-ка я і выверну на хату цеста, якое на хлеб мешаю». У гэты час прыходзіць бацька з лапатаю, каб хлеб у печ сажаць. Бачыць і не разумее. Глядзіць то на дачку, то на маці, то на дачку, то на маці. Усё роўна не разумее. Пытаецца ў маці: «Маці, што гэта здарылася? Чаго цеста на палу?» А маці пачала гаварыць: «Бацька, там жа ж такая бяда стала. Жылі-былі дзед і баба, і была ў іх курачка, раба. Знесла курачка яечка пад палком, а мышка бегла ды і разбіла яго хвастком. А яечка. простое, а залатое.